Што беларускія ўлады абяцаюць пенсіянерам? Дзе знайшлі былога ахоўніка Лукашэнкі, а таксама што вядома пра страшную трагедыю і да чаго тут беларускія сілавікі? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Жудасная трагедыя адбылася ў Пінску. Там скончыла жыццё самагубствам Святлана Круцікава, якую неаднаразова судзілі за экстрэмізм. Апошні такі суд адбыўся зусім нядаўна, 6 лістапада, і тады жанчыну пакаралі за распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў. Па меркаванні знаёмых Круцікава яна проста больш не змагла трываць вобшукаў, пазбаўлення волі, праверак і рэгулярнага псіхалагічнага ціску. 10 снежня Святлана кінулася пад цягнік. Людзі кажуць, што іншых абставінаў для такога ўчынку у жанчыны быць не магло. Яна была вельмі актыўнай і жыццярадаснай. Святлане Круцікавай было ўсяго 60 гадоў. Памёр паплечнік і прыхільнік Лукашэнкі. На 61-м годзе пайшоў жыцця рэктар Беларускага дзяржаўнага універсітэта транспарту Юрый Кулаженка. Калегі згадваюць яго як выдатнага навукоўца і прафесара, але праваабаронцы нагадваюць, што Кулаженка быў даверанай асобай Лукашэнкі і дэлегатам усебеларускага народнага сходу. Ён асуджаў пратэсты 20-го года, а таксама удзельнічаў у рэпрэсіях супраць студэнтаў і выкладчыкаў. Прычыны смерці Кулаженкі невядомыя. Гучная заява Міністэрства працы. Чыноўнікі анансавалі, што пенсіі некаторых беларусаў з 1 студзеня наступнага года вырастуць амаль на 500 рублёў на месяц. Сума, мякка кажучы, уражвае, але ж каго і чаму гэта закране? Адказ тут вельмі просты, бо, па-першае, такую дабаўку атрымае вельмі малая колькасць пенсіянераў, а па-другое, фактычна людзям аддадуць іх жа грошы, бо гэтае павышэнне на самай справе і не павышэнні, а вынік новага закона Лукашэнкі. Праз вялікі недахоп кадраў у Беларусі ён спрабуе замяніць рабочых, дактароў і іншых спецыялістаў пенсіянерамі, і таму ён адмяніў абмежаванні па памеры выплат для тых пенсіянераў, хто працягвае працаваць. Раней існаваў адмысловы каэфіцыент, які ў залежнасці ад памеру былой зарплаты пенсіянера і сярэдніх заробкаў па Беларусі уплываў на памер пенсіі. І калі гэты каэфіцыент быў большым за 1,3, то такім людзям пры ўмове, што яны працягваюць працаваць, частку пенсіі проста не выплачвалі. З 25-го года гэтыя правілы адмяняюцца і пенсіі будуць плаціць цалкам усім. Такім чынам улады спадзяюцца, што пажылыя людзі пачнуць вяртацца на працу. Неверагодная кар'ера ахоўніка Лукашэнкі. Яшчэ нядаўна Аляксея Ляшкевіча можна было заўважыць ледзь не на ўсіх фота і відэа з удзелам яго начальніка. Ляшкевіч працаваў начальнікам яго асабістай аховы і заўсёды быў за яго спінай ці дзесьці побач. Але ж у гэтым годзе ахоўніка апошні раз бачылі каля Лукашэнкі толькі ў студзені. Пасля Ляшкевіч кудысьці таямніча знік. Распаўсюджваліся нават чуткі, што яго атруцілі падчас візіту Лукашэнкі ў Пецярбург. І ахоўнік нібыта памёр. Але гэта аказалася поўнай лухтой. Ён працягваў гуляць у хакей спачатку ў камандзе Віктара Лукашэнкі, а пасля ў камандзе сілавікоў, але ж у камандзіроўках Лукашэнкі старэйшага удзелу ўжо не браў. Дык вось аказалася, што былы ахоўнік Лукашэнкі радыкальна змяніў кар'еру. Як высветліла зеркала, Аляксей Ляшкевіч перайшоў у Беларусбанк, прычым цяпер ён займае там пасаду выканаўчага дырэктара. Крыніцы зеркала кажуць, што былы ахоўнік пачаў працаваць у банку прыкладна ў пачатку 24-го года, а прызначэнне яго прайшло вельмі ціха. У Беларусбанка ёсць карпаратыўны сайт, на якім звычайна паведамляюць аб новых персонах на кіруючых пасадах. Аднак навіны пра прызначэнне Ляшкевіча там не было. Толькі пасля ва ўсе ўстановы быў разасланы загад аб яго прызначэнні. Згодна з ім Ляшкевіч павінен курыраваць у тым ліку дэпартамент бяспекі банка. Прычым раней аналагічнай пасады ў Беларусбанку не было. Яе арганізавалі спецыяльна для гэтага чалавека, бо ў мінулым выканаўчыя дырэктары бяспекай не займаліся. Журналісты партала «Зеркала» здабылі яшчэ адзін сакрэтны дакумент уладаў і заўважылі там адзін вельмі паказальны момант. Гэта дэталёвая статыстыка аб барацьбе з ковідам у Гродзенскай вобласці. Медыцынскія чыноўнікі зафіксавалі мноства паказчыкаў, але адзін даволі балючы падобна вырашылі не ўлічваць. Па даных на 27 сакавіка 24 года усяго з пачатку пандэміі ў Гродзенскай вобласці зарэгістравалі 240 950 выпадкаў каранавіруса. Афіцыйна ад яго памерлі 910 чалавек. Праўда, адзін момант у дакуменце падобна вырашылі не разбіраць падрабязна. Гаворка пра колькасць хворых медыкаў.
медыкаў. Для гэтага паказчыка ў кожнай табліцы ёсць асобная укладка, але інфармацыю там нельга назваць дэталёвай. Паказчыкі таго, колькі медыкаў атрымалі станоўчы тэст і наколькі цяжка яны хварэлі, не фіксаваліся. Таксама няма звестак пра тое, колькі медыкаў ачунялі, а колькі памерлі. Такім чынам, у гэтым дакуменце атрымліваецца парадаксальны вынік, а канкрэтна, што ва ўсёй Гродзенскай вобласці з пачатку пандэміі афіцыйна не зарэгістравалі ніводнага выпадку хваробы медработнікаў ковідам, які быў бы звязаны з іх службовай дзейнасцю. Усе 11 тысяч падазрэнняў на захворванне ў медыкаў з працай не звязаныя. Трагічнае здарэнне адбылося пад Мінскам. Там трое мужчын, якія працавалі на смеццеперапрацоўчым прадпрыемстве, атруціліся антыфрызам. Усё страшна і вельмі банальна. Яны знайшлі сярод смецця цэлафанавы пакет з ружовай вадкасцю і вырашылі яе выпіць. У выніку двое работнікаў трапілі ў бальніцу з вострым атручваннем, а трэці памёр. Дзікае здарэнне адбылося з беларускай у Таіландзе. Турыстка вярнулася позна ўвечары ў гатэль і зразумела, што забылася ключ. Тады яна паспрабавала залезці ў нумар праз акно па пажарнай лесвіцы, але сарвалася і ўпала на зямлю. У выніку здарэння жанчына выжыла, але атрымала цэлы шэраг вельмі сур'ёзных траўмаў. У яе пераломаныя рукі, ногі, хрыбетнік, рэбры, якія да таго ж праткнулі лёгкія. Як паведамляе беларускае міністэрства замежных спраў, дзяўчыну даставілі ў Беларусь. Яна ўжо паступіла ў адну з бальніц на радзіме. Выбухі на Палессі і трывога ва ўкраіне. Беларускія вайскоўцы правялі выпрабаванні айчыннай зенітнай кіраванай ракеты. Яна павялічыла зону паразы зенітнага ракетнага комплексу БУК да 70 кіламетраў. Выпрабаванні праходзілі 10 снежня на авіяцыйным палігоне ў раёне Століна на Брэшчыне. Праз гэта на поўначы Украіны абвяшчалі паветраную трывогу, бо выпрабаванні ішлі зусім побач ад украінскай мяжы. Новы міністр культуры працягвае адпальваць. Цяпер Руслан Чарнецкі збіраецца паляваць на ворагаў у беларускай культуры. Разумеется, конечно, мы будем в этом деле очень серьезную работу проводить. Она и велась всегда, и, собственно говоря, и будет продолжаться, потому что врагов не должно быть в нашей сфере, особенно в сфере культуры. Культура огромное влияние имеет в массах, и мы здесь должны, собственно, жить одной идеей, одной целью, и искренне причем, а враги нам тут не нужны. Так што пры Чарнецкім звальненні за палітыку, цэнзура, затрыманне акцёраў і чорныя спісы застануцца таксама. Тым часам Лукашенко і яго паплечнікі не думаюць спыняць страшны марафон рэпрэсій. Па стане на канец 24 года ў Беларусі не засталося вонкавых праяў пратэсту. Апошнія масавыя маніфестацыі адбываліся некалькі гадоў таму. Здавалася б, нічога не пагражае рэжыму Александра Лукашэнкі, аднак рэпрэсіўны ціск застаецца такім жа, як і быў. На гэты момант у зняволенні знаходзіцца мінімум 1200 палітвязняў, аднак рэжым працягвае набіраць новых ахвяр. Да каталіцкіх калядаў толькі ў Мінску, Брэсце і Баранавічах будуць судзіць па палітычных крымінальных справах мінімум 81 чалавека. У астатніх рэгіёнах таксама працягваецца пераслед, але яго аб'ёмы ў разы меншыя. Большасць тых, каго збіраецца судзіць, утрымліваюцца ў СІЗА, але пакуль не ўключаныя ў афіцыйны спіс палітвязняў. Пра некаторых з іх праваабаронцы пакуль увогуле нічога не ведаюць. Страшнае папярэджанне беларусам. Падобна, што перад выбарамі сілавікі вырашылі папалохаць беларускіх тыктокераў, а канкрэтней нагадаць людзям, што любыя нават намёкі на жарты ці кпіны сілавых органаў будуць жорстка карацца. Учора паведамлялася пра затрыманне 18гадовай дзяўчыны, а сёння схапілі яшчэ аднаго блогера, які зняў відэа пасля звальнення з міліцыі. У роліку хлопец адкрывае рот пад аўдыа з крымінальным лозунгам і непрыемным пажаданнем на адрас сілавікоў. Што цяпер з тым блогерам невядома, але сілавікі сцвярджаюць, што ён вельмі шкадуе і у далейшым здымаць відэа для тыктока не мае намеру. Падобна, што чакаецца вялікі дыпламатычны скандал паміж Беларусю і Польшчай. На БТ паказалі чарговы прапагандысцкі фільм пра шпіёнаў. Там расказалі, што палякі нібыта спрабавалі завербаваць беларускага дыпламата. Па версіі прапаганды ў ролі вярбоўшчыка выступаў польскі дыпламат Марцін Грабовіч, а справа адбывалася ў Кішынёве. Беларускаму дыпламату нібыта прапанавалі грошы за працу на польскія спецслужбы, але той адмовіўся ад супрацоўніцтва і нават зафіксаваў спробу вярбоўкі на аўдыё і відэа. Цяпер начальнік
следчага ўпраўлення КДБ Константин Бычак паабяцаў на гэта адпаведную рэакцыю, а прэс-сакратар беларускага міністэрства замежных спраў Анатоль Глас паведаміў пра гатоўнасць адпаведнай ноты і анансаваў шэраг іншых крокаў. Якіх крокаў пакуль невядома, але лукашэнкаўскі МЗС ужо ўручыў афіцыйную ноту часоваму паверанаму ў справах Польшчы ў Беларусі Кшыштафу Ажану. Тым часам польскі дыпламат расказаў пра ўспрыманне Беларусі, Лукашэнкі і апазіцыі афіцыйнай Варшавай. Адам Халацынскі, спецыяльны прадстаўнік польскага МЗС па справах беларускіх дэмсіл, даў вялікае інтэрв'ю парталу «Зеркала». У размове Халацынскі падкрэсліў некалькі вельмі важных момантаў. Напрыклад, гаворачы пра сігналы Лукашэнкі і памілаванні палітвязняў, дыпламат адзначыў, што беларускія ўлады якраз і хочуць дыскусіі і абмеркавання гэтага пытання. У той жа час Варшава патрабуе канкрэтнага вызвалення не часткі людзей, а свабоды для ўсіх беларускіх палітычных вязняў. Акрамя таго, Халацынскі кажа, што упэўнены, дзеянні Лукашэнкі і ягоная падтрымка дзеянняў Расіі ажыццяўляецца насуперак волі звычайных беларусаў. І ўвогуле, Польшча не ўспрымае беларусаў ворагамі, але ж ён падкрэсліў, калі Лукашенка працягне атакі мігрантамі, то Варшава будзе вымушаная на гэта рэагаваць. Акрамя таго, чыноўнік назваў лічбу беларусаў, якія атрымалі дазвол на жыхарства ў Польшчы. І гэта 140 000 чалавек. Гэта вельмі шмат. Для разумення, такая ж колькасць насельніцтва жыве ў Барысаве. Колькі грошай патрэбна беларусам для камфортнага жыцця? З гэтым пытаннем блогер выйшаў на вуліцу і вось што пачуў у адказ. Сколько, по вашему мнению, надо зарабатывать в Беларуси для комфортной жизни? Ой, не знаю я, ребята, сколько. Я знаю только, что мне пенсии не хватает моей. Не знаю, ну, может, 1000. Ну, мне хватало бы 2000 Наших. наших. Сколько необходимо зарабатывать для комфортной жизни в Беларуси? Ой, миленький, я же уже не зарабатываю, я на пенсии. Но пенсия, конечно, ничтожна. Хватает вам пенсии? Нет. Падобна, што ў камунальнаму мастацтву прыходзіць канец. Гаворка ідзе пра дзікаватыя самаробныя інсталяцыі, якія часам можна бачыць каля некаторых дамоў, тыпу лебедзі са старых шын, птушкі з пластыкавых бутэлек і ўсё такое іншае. Цяпер беларускія камунальнікі схамянуліся і заявілі, што жыхары абавязаныя трымаць у чысціні не толькі жылыя памяшканні, але таксама тэрыторыю каля дома. Таму устаноўка рэчаў з пластыкавых бутэлек, шын альбо старых цацак недапушчальная, а клумбы прызначаныя ў першую чаргу для высадкі дэкаратыўных раслін і кветак. Таму падобна, што хутка гэты смеццевы крэатыў узнікне з беларускіх двароў. Вось такія навіны серады. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дызлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ніву, глядите нашу Ніву и любите Беларусь. Сустрэнемся заўтра.